Беларускае радыё пачынае перадачы сваёй першай праграмы. Яны вядуцца праз радыёстанцыю ўжо больш 50 41,6, 4,16. І ўсё зроблена бездакорна. Я упершыню прыйшоў на радыё як выканаўца. Я вучыўся ў музычнай школе 11годцы пры Беларускай дзяржаўнай кансерваторыі па класу фартэпіяна і цымбал. І вось я памятаю, як мяне запісалі на радыё як выканаўцу цымбаліста. Я выконваў танцы Іосіфа Жыновіча. Ну а як кампазітар, будучы студэнтам кансерваторыі і кампазітарскага аддзялення, тады, калі я займаўся Анатолія Васильевича Багатырова, першыя свае творы не паказваў, але вось пазней, недзе на 4-м курсе, я напісаў песню, якую выканаў хор беларускага радыё-тэлебачання пад кіраўніцтвам Віктара Владимировича Роўды. Гэта песня была «Ён нарадзіўся вясной». Дырыжорам быў Юрый Бельзацкі.